Ваш старый знакомый, мистер Божик. История Беларуси в стиле рэп, частка другая. 1350 год, у замку ў Троках нараджаецца князь Вітаўт. Будучи великий князь литовский, якого при житті будуть звать великим. Витовт, племянник Альгерда, сын Кейстута и язычницкой жрицы Жамотьки Беруты. Альгерд и Кейстут подзяляли уладу, як дзе вежы. Альгерд великий князь, Кейстут сачыў за теўтонскім памежжам. Але ўсе людзі смяротныя, цудаў не бывае. І ў 1377 Альгерд памірае. Згодна з правіламі часу і па-сяброўску Кейстут прызнае ягонага сына великим князем літоўскім. Князем стаў Ягайла. Што ж гэта робіцца? Інтрыгі, скандалы, здрады, міжусобіцы. Ягайла гуляе сваю гульню, Кейстут забіты. У жаночым адзенні з палону Ягайла уцікае Вітаўт. Наш герой не прынцыповы, рэлігійна, праўда. Двойчы быў каталіком, аднойчы праваслаўным. Для краіны вызначальная падзея вуньяна. Год 1385, крэўская вунія. Цяпер Ягайла ще й польскі кароль, Кракаў паехаў. Літвінская эліта ўспрымае гэта як небяспеку. Старт канфлікту, потым вайны, спрэчак войстрых, што скончыліся праз 7 гадоў пагадненнем у острове. 4 жніўня, год 1392, новага вялікага князя вітае Літва. Вітаўта празвалі вялікім, мы тут мелі рацыю. Тэрыторыя расце, ідзе цэнтралізацыя. У нас было ўсё, і моры, і горы. Самая буйная краіна Еўропы па тэрыторыі. Рускія княствы пад кантролем, там небяспекі няма. Ще далей на ўсходзе слабее Залатая Арда. Кантраляваць землі да Волгі князь займе ў мару. Вітаўт абвяшчае крыжовы паход супраць татараў. Год 1309, бітва на Ворскле. Галоўная пораза великолитовского войска. Казань не стала нашей, і гары яно гарам. Затое з таго часу ў Беларусі жывуць і татары. Сам ледзьве ўратаваўся, войска разбітае, але лапкі да гары. Гэта не пра Вітаўта. Ужо праз 5 гадоў, шаноўнае панства, Вітаўт вяртае Смаленск ва лоне вялікага княства. Здавалася б, ужо ўсё паваявалі, ды годзе. Але пачынаецца новы канфлікт на ўсходзе. Як бачым, тады сям'я ў элітах не надта багаці. Пайшлі сутычкі з князем Масквы Вітаўта зяцем. Фіналам выгодны мір у 1408 годзе. Межа ўсталяваныя, паваявалі і годзе. Яшчэ праз 17 гадоў, хоць на тэрміны малы, маскоўскае княства 5 гадоў было літоўскім васалам. Здавалася, войну зашмат і можа хопіць біць. Але Вітаўт гэта не пра спакой, Вітаўт пра амбіцыі. Калі трэба вырашаць, у рашэннях цвёрды. Не так даўно Жамотцю захапіў тэўтонскі ордэн. І тут так знянацку Жамотты паўстанне паднялі. Не можна застацца ў баку з тэўтонамі, ж дзяды ваявалі. 1410 год, 15 ліпня, под Грунвальдам адбываецца вырашальная бітва. Начале з Вітаўтам саюзнае войска рушыў дарогу. Вынікам вялікая слава, вынікам перамога. Хтось думае, што пасля не было ўжо тэўтонскай дзяржавы. Гэта было закатам, так, але не фіналам. Вітаўт правіў ще 20 гадоў, быў нашым брэндам. Мы звыклі, што гісторыі скончваюцца хэппі-эндам. Увайшоў у гісторыю славутым літоўскім князём, але перад смерцю мог стаць і каралём. На жаль, палякі ў дарозе скрадаюць карону. Лічыцца, Вітаўт хацеў яе дужа шалёна. Не перажыўшы агіды, я ж казаў, такое бывае. У 80 год у замку ў Троках князь памірае. Але месца пахавання людзі шукалі дарма. Таму кажуць, ён у вас хросне, калі на радзіму прыйдзе бяда.